Вітаю, вы на канале Та Беларусь, я Тацяна. Гэта значыць, што вы ўбачыце Беларусь пад маімі коламі. Сёння другі дзень маёй двухдзённай вандроўкі па заходнім Палессе, і мы знаходзімся ў Дывіне. Дывін з'яўляецца буйной кропкай на мапе Гомбрыншчыны, і менавіта тут я ўчора спынілася, скончваючы першы дзень сваёй вандроўкі. Але было настолькі цёмна, што здымаць ужо штосьці не было сэнсу, таму пагналі, я пакажу вам Дывін сёння. Першая згадка пра Дывень адносіцца да 1466 году, і гэта на дадзены момант вялікі аграгарадок Кобрынскага раёну знаходзіцца прыкладна ў 30 кіламетрах ад Кобрыню, амаль на мяжы з Украінай. Назва Дзівін утварылася ад слова «дзіва» – «дзівіца». Але ж цудоўнае Палессе недарма славіцца сваімі дыялектамі, таму не дзіўна, што мясцовыя пераважна ўжываюць назву Дывін, Дывін ці нават Дывен. У цэнтры Дывіну ёсць дом культуры, унутры якога невялікі музейчык. Раю туды завітаць, калі трапіце ў працоўны час. Там стракатыя строі ды вырабы мясцовых майстрыц. А я найперш вырашыла завітаць на магілу знішчаных нацыстамі людзей. Тут, у верасні 1942 году, у тым жа страшным верасні, калі адбыліся вядомыя дамачаўскія зверствы, на гэтым месцы захавалі целы 1200 мясцовых жыхароў. Страшная лічба. Асабліва, калі ўявіць, што цяпер гэта палова насельніцтва Дывіну. Тут жа ў цэнтры мястэчка захавалася дзве старыя цэрквы. Першы гляджу царкву Раства Багародзіцы. Яе адносяць да пачатку 20-го стагоддзя. У сотні метраў ад Багародзіцкай царквы яшчэ адна, драўляная, але зусім іншая царква Параскевай Пятніцы. У крыніцах дата яе будаўніцтва адзначаецца 1740 год. Але ж звесткі пра перабудаванне адносяць да 19-го стагоддзя. Люблю я Дывін усім сэрцам, заўжды пачуваюся тут цёпла і дома, хаця дома я пачуваюся паўсюль, дзе ступае мая нага. А зараз мая нага намагаецца перамагчы нейкі неймаверна страшэнны вецер. Увесь гэты ролік застаўся без натуральнага гуку, ды нават прыйшлося перагучваць канцоўку, бо дзьме так, што я не магу нават дыхаць, не тое, што ехаць. Магчыма, менавіта таму я вырашыла ускладніць сабе задачу ды скараціць шлях, каб не вяртацца па трасе. А як ведае любы валацуга, калі хочаш скараціць шлях, то абавязкова трапіш у багну. Уздоўж Кобрынскага рву ў бок Кісялёўцаў 2,5 кіламетры крочыла я па траве пешкі, пакуль не здалася, ды на Руховічах не звярнула на саму вёску, перабралася двойчы праз роў, ды зноў вырвалася на трасу. Кісялёўцы мяне нечакана ўсцешылі, бо хто шукае шлях не па трасе, той абавязкова знаходзіць цікавосткі. У маім выпадку гэта магільнік 14-16 стагоддзя. Уяўляеце? Але сапраўднай мэтай гэтага кароткага маршруту да станцыі была яшчэ адна драўляная царква. У вёсцы Балаты захавалася самабытная царква Параскевай Пятніцы, канец 19 стагоддзя, простыя формы ды класічны такі ганачак. Частка майго сэрца засталася тут.
І адразу каля цэрквы яшчэ адны старыя могілкі Першай сусветнай вайны. Як звычайна, дагледжаныя ды акуратныя. Ад могілак да наступнай славутасці ў гірску пару кіляметраў. Але ж мясцовыя грасідзі без мяне за прагляд недагледжанага ды паламанага млыну папрасілі 5 рублёў. Сам млын 19 стагоддзя перавезлі сюды з балатоў. Таму як паглядзець мне яго бясплатна не далі, кадраў атрымалася мала. І так, сябры, я еду ад апошня на гэтым маршруце кропкі. Мне засталося 15 кіламетраў да станцыі ў Кобрыні. Але ведаеце, Кобрынь гэта такое месца, пра якое нельга зняць проста нейкі праязны ролик. Трэба абавязкова ехаць туды асобна. Гэта адзін з маіх самых любімых гарадоў Беларусі, таму абавязкова чакайце ролик пра Кобрынь. А з вами была я, та Беларусь, і дзякую вам за вашу падтрымку. Хутка сустрэнемся. Бывайце здаровыя!